У цягніках не паляць. Беларуская чыгунка распачала эксперымент па адкрыцці вагонаў, у якіх забаронена паліць. Не засталіся ў баку і брэсцкія чыгуначнікі. Брэсцкае аддзяленне беларускай чыгункі да незвычайнага эксперымента далучылася адным з першых. Вагоны для тых, хто не паліць, арганізаваны ў 106-м фірменным цягніку Брэст-Мінск. Ни для кого не секрет, что где-то уже курсируют в поездах вагоны для курящих и некурящих, купе женское, мужское, уже существует такой вид услуг. И вот как этап к повышению качества обслуживания пассажирам, созданием более комфортных условий при проезде, Белорусская дорога решила вот на такой эксперимент. Эксперыменту папярэднічалі сацыялагічныя даследаванні. Амаль палова апытаных пасажыраў настойвала на ўвядзенні поўнай забароны на паленне ў цягніках. Пакуль беларуская чыгунка вырашыла спыніцца на залатой сярэдзіне. Падчас эксперыменту паліць будзе дазволена толькі ў асобных вагонах. Каб у іх трапіць, дастаткова проста папярэдзіць аб сваёй звычцы пры набыцці білета. Спецыялісты чыгункі запэўніваюць, блытаніны не ўзнікне. Камп'ютарная база да новаўвядзенняў цалкам падрыхтавана. Есть возможность выбрать. Есть какая-то свобода в выборе. То есть можно курить – куришь. Можно не курить, хочешь сидеть в более профильтрованном, скажем так, свежем вагоне, сидишь там. Дышать будет легче, воздух не будет этой накуренности в вагонах. З 8 вагонаў 106-го цягніка паліць можна толькі ў 3, але на прычапныя абмежаванне не распаўсюджваецца. Унутры вагоны нічым не адрозніваюцца. А вось у тамбурах, дзе цяпер паліць нельга, усталяваны спецыяльныя таблічкі. У месцах забароны на паленне таксама дэмантаваны попельніцы. За парушэнне правил штраф до 4 базовых величинь. Как ни странно, очень даже все замечательно прошло. Практически проблем не возникало. Люди даже с пониманием относятся к этому. И молодые, и люди в возрасте проходят несколько вагонов без всяких вопросов. Эксперымент беларускай чыгункі працягнецца 1 месяц. Па яго выніках будзе вядома, быць ці не быць татальнаму падзелу вагонаў усіх цягнікоў.